Чаго чакаць ад новага раунду перамоваў Украіны і Расіі ў Стамбуле. Пра гэта і не толькі распавядзём у аб'ектыве. З вами Александр Баразенко. Вітаю. Заклікаю да актыўнасці пад нашу трансляцыю ў Ютубе, але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Ну, а мы пачынаем. Чарговы удар па замежных інвестарах з так званых недружалюбных краінаў. Эканамічныя чыноўнікі ўвялі шэраг абмежаванняў на вывядзенне бізнэсоўцамі прыбыткаў. На нацыянальным прававым інтэрнэт-партале апублікавалі пастанову Савета міністраў нумар 395, якая рэгулюе выплаты дывідэндаў. Пра тое, як гэта можа паўплываць на беларускую эканоміку, Юлія Цяльпук. Што зарабілі вашыя, але гэтае правіла распаўсюджваецца не на ўсіх. Гэтак для бізнэсоўцаў, якія маюць удзел у беларускіх прадпрыемствах, а паходзяць з так званых недружалюбных краінаў, Саўмін Беларусі усталяваў новае абмежаванне на выплату прыбыткаў з рэмаркай, якую акрэслім адразу. Абмежаванне не распаўсюджваецца на выплату прыбытку або дывідэндаў замежным удзельнікам, уласнікам маёмасці, якія атрымалі дазвол абласнога Менскага гарадскога выканаўчага камітэту. Простымі словамі, калі вы замежны інвестар з краіны, якая ўвяла санкцыі супраць Беларусі, заробленыя там грошы атрымаеце толькі з дазволу чыноўнікаў. Калі прадпрыемства хоча выплаціць інвестару суму меншую, чым 840 000 рублёў, трэба таксама, каб колькасць яго работнікаў складала прынамсі 70% ад леташняй. Каб не было пратэрмінаваных крэдытаў у беларускіх банках і даўгоў у падатках, пенсійным фондзе і заробках. Для буйных сумаў звыш 840 000 рублёў дадатковыя умовы. У тым ліку абавязковае інвеставанне ў беларускую эканоміку і заробкі для працаўнікоў не меншая, чым 3,5 мінімалкі. У ПВТ 11,5 мінімалак. У спісе каля 2000 інвестараў, што падпадаюць пад абмежаванне. Выводзіць прыбыткі яны не могуць наўпрост на замежныя рахункі, а толькі на адкрыты ў беларускім банку. І выдаткоўваць гэтыя грошы павінныя на мясцовыя інвестпраекты, набыццё каштоўных папераў ці трымаць на дэпазітах. Згодна з новымі правіламі, банкі будуць ідэнтыфікаваць ахвочых перавесці дывідэнды па спісах ад Міністэрства юстыцыі і Міністэрства фінансаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Беларусь – нафтавая дзяржава яшчэ з савецкіх часоў. Найбуйнейшае радовішча – Рэчыцкае, дзе здабываецца каля 40% усяе беларускай нафты. Што праўда, агульныя аб'ёмы айчыннага чорнага золата куды сціплейшыя за апетыты таго, хто ўсе гады свайго кіравання Беларусю шукае, чаго б яшчэ выцягнуць з нашай зямлі. Як Лукашенка шукае беларускую нафту і якія перспектывы гэтых пошукаў у матэрыяле Валеры Руселіка. Колькі Лукашенка кіруе Беларусю, столькі і шукае нафту. Адчувае чалавек, што калі дзесьці добра пакорпацца, то можна штосьці абавязкова знайсці. Ну і ўрэшце, хай сабе чорнае, але ўсё-ткі золата. Атрымліваецца, аднак, не вельмі. Або, прынамсі, не гэтак, як хацелася б. Толькі сёлета Лукашенка ўжо другі раз склікаў нараду, на якой зноўку патрабаваў ад нафтавікоў і навукоўцаў знайсці якое-небудзь вартае радовішча. То есть вы понюхали, пощупали, да. Беларусьнефти, говорите, бури. Мы на сегодня и работаем именно так. Вначале проводится работа, обоснование, забурка, определяются запасы углеводородов и после этого передаем Беларусьнефти для последующей доразметки. Они берут, бурят и получают воду. Пры гэтым публічны разнос, які Лукашенка ўчыніў нафтавікам, выглядае прынамсі дзіўна і пярэчыць зноўку ж афіцыйным лічбам. За апошнія 7 гадоў агульны аб'ём здабыванай беларускай нафты павялічыўся амаль на 500 000 тоннаў на год. А толькі за паўгода сёлета рост здабычы склаў 4,5%. Пры гэтым сёлетнія планы і ўвогуле перавышаюць максімальныя аб'ёмы здабычы нафты за ўсе гады кіравання краіною Лукашэнкі. Сегодня это хорошее подспорье не только для Гомельской области, потому что основная зарегистрированная, скажем так, субъект хозяйственной Беларусьнефть находится в Гомельской области, но и в целом для Республики Беларусь, потому что вся добываемая нефть, а в этом году мы планируем добыть чуть больше 2 миллионов тонн, перерабатывается на белорусских НПЗ, в частности на Мозырском НПЗ. И мы всегда можем сравнить то качество нефти, которое добывается в Беларуси. Я вам скажу, что она легче, чем российская, более качественная, там больше
выход светлых нефтепродуктов. И плюс развитие и обучение наших специалистов позволяет Беларусьнефти уверенно выходить на мировые рынки услуг. Да таго ж, беларускія адмыслоўцы распрацоўваюць нафтавыя радовішчы літаральна па ўсім свеце. Таксама, як ні круці, капеечка ў беларускі бюджэт. Дык каму ж верыць, нафтавікам, якія здабываюць нафту, альбо таму, каму гэтай нафты ўсё адно мала? Калі мы будем аналізаваць здабычу нафты, то ў Беларусі ідзе сталы спад. Калі ў 80-х годах здабыча дасягала 2 мільёнаў тонн, то цяпер яна складае каля 1,5 мільёнаў тонн. І вось, глядзячы на гэты графік, то мы можам паглядзець, што нафтавікі, па сутнасці, змагаюцца за больш плоскае зніжэнне гэтай лініі нафты, каб яна была больш стабільная і меншы быў спад. Што тычыцца рыторыкі і гістэрык Лукашэнкі, то гэта частка яго стылю кіравання пра страх. Ён не столькі цікавіцца нафтавымі вынікамі, колькі падтрымлівае асабісты вертыкаль кантролю праз абвінавачванні, бо яго усе вінаватыя, акрамя яго самога. То бок крычы, не крычы, беларускай нафты ад гэтага больш не будзе. Каб было зразумела, нафта ў Беларусі ёсць. Праблема ж у тым, што ўжо распрацаваныя радовішчы амаль вычарпаныя, а знойдзеныя новыя занадта дробныя альбо вымагаюць сур'ёзных выдаткаў на інфраструктуру. То бок зноўку ж нерэнтабельныя. А таму замест таго, каб папросту прадаваць карысныя выкапні замежнікам, дзеля чаго шмат розуму не трэба, беларускай эканоміцы ўсё-таки варта больш разлічваць на продаж паслугаў, досведу, уменняў. То бок не сыравіннага, а інтэлектуальнага рэсурсу. Як думаеце, атрымаецца? Валер Руселік, Белсат. Андрэя Стрыжака часова адхілілі ад выканання кіроўных абавязкаў у арганізацыі «Байсол». Прычына – абвінавачванне ў харасменце. Як заявілі ў самым фондзе, там пачалі ўнутранае расследаванне. Гэтак створаная асобная група, якая будзе разглядаць сітуацыю пры ўдзеле профільных экспертаў. Першыя вынікі абяцаюць апублікаваць да 1 верасня. На час правярання кіраўніцтва «Байсолам» перайшло да дырэктарату. Фонд працуе ў звычайным рэжыме, працягваюцца эвакуацыі, дапамога рэпрэсаваным, падтрыманне палітвязняў і грамадзянскіх ініцыятываў. Грамадскі дзеяч, кіраўнік і сузаснавальнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак апынуўся ў цэнтры скандалу пасля таго, як фем-актывісткі расказалі Еўрарадыё, што Стрыжак даслаў ім фотаздымкі свайго палавога органу. Мінула ўжо больш за 2 месяцы з моманту смерці 14-гадовай дзяўчынкі ў бальніцы гораду Ельск, што на Гомельшчыне. Аднак сям'я дагэтуль не атрымала ніякай афіцыйнай інфармацыі пра хаду следства ці вынікі экспертызы. З гэтай нагоды бацька школьніцы ў сацыяльных сетках падзяліўся сваім болем. 2 месяцы у мяне няма дачкі. Я шукаю яе кожны дзень, кожны вечар на дварэ, на гаўбцы я спрабую выглядаць сваю дачку. Мне не хапае яе, яна была мне вельмі дарагая. Гледзячы на іншых дзяўчатак, я бачу сваю дачку. Час лечыць? Не. Таму я прашу паведаміць мне, што адбываецца цяпер. Напрыканцы траўня дзяўчынку з кашлем і хрыпамі даставілі ў бальніцу Ельску. Пасля прызначанай кропельніцы стан пацыенткі рэзка пагоршыўся. Яна страціла прытомнасць і трапіла ў рэанімацыю. Бацькі некалькі гадзінаў чакалі хуткай дапамогі з Мазыра, якая не адважылася пераводзіць дзіця з увагі на цяжкі стан. Позна ўначы прыехала другая брыгада з Гомля, але было запозна, дзяўчынка памерла. Афіцыйна следчы камітэт заявіў пра пачатак перавярання, а Міністэрства аховы здароўя пра службовае расследаванне. Чарговы раунд расійска-украінскіх перамоваў напрост цяпер распачынаецца ў Стамбуле. Кіеў на іх будзе зноў настойваць на тэрміновым і поўным спыненні агню. Гэткія асноўныя патрабаванні ўкраіны акрэсліў Владзімір Зеленскі. Ці існуюць шансы на прагрэс у перамоўным працэсе, разбіраўся Уладзіслаў Корсак. Прадстаўнікі Украіны і Расіі распачалі 3-й раунд перамоваў у стамбульскім палацы Чыраган. Украінскую дэлегацыю ўзначальвае сакратар Рады нацыянальнай бяспекі і абароны Рустэм Умэраў. У склад дэлегацыі ўваходзяць таксама прадстаўнікі МЗС, ЗСУ, СБУ і выведкі. Гэтым разам уключылі і ўпаўнаважанага па правах чалавека. Завдання
Наша задача домагаться спынення огню, про что увесь свет говорить России. Наша задача организовать сустрэчу лидеров, что может наблизить мир. Украина николи не хотела войны, и менавіта Россия повинна покласти конец войне, якую яна пачала. На чале расійскай дэлегацыі, як і раней памочнік расійскага прэзідэнта Владзімір Мядзінскі. Ступень гатовасці Расіі да чарговых перамоваў напярэдадні агучыў прэс-сакратар Пуціна Пяскоў. Ён параіў журналістам не разлічваць на нейкія цуды, бо для гэтага няма, маўляў, ніякіх падставаў. Расія дійсно імітує. Расія сапраўды імітуе шмат рэчаў, і гэта пытанне да нашых саюзнікаў, партнёраў і трэціх краін. Калі яны бачаць гэтую імітацыю, мы просім іх быць больш рашучымі ў пытанні падтрымкі Украіны, санкцыйнай палітыкі і ціску на Расію. Нельга, аднак, недаацэньваць важнасць падобных сустрэчаў хаця б з гуманітарнага аспекту. Гэтак у выніку першага раунду сёлета ў траўні бакі абмяняліся палоннымі ў фармаце 1000 на 1000. Пасля другой сустрэчы ў чэрвені параненымі палоннымі, а таксама вайскоўцамі ва ўзросце да 25 гадоў у фармаце ўсіх на ўсіх. Тады бакі ўзгаднілі і пытанне абмену целамі забітых. Принесе можливість. Калі сённяшняя сустрэча прынясе магчымасць чарговага раунду абмену палоннымі, мы вітаем гэтыя высілкі. Таму Украіна ініцыявала сустрэчу. Натуральна, мы будзем працягваць прыкладаць высілкі і на поле бою, і дыпламатычна. Асноўнай праблемай у канструктыўным працягу перамоваў з'яўляецца высунуты падчас папярэдняга іх раунду расійскі мемарандум. У ім ультыматыўныя патрабаванні да Украіны вывесці войскі і фактычна адмовіцца ад тэрыторый, якія краіна-агрэсар объявила сваімі. Судя по изменению состава украинских участников, речь опять пойдет скорее о технических вопросах. Украина, видимо, попробует предложить подписание чего-то, и после того, как Россия откажется, видимо, я предполагаю, Киев надеется получить ту самую масштабную помощь от США, о которой последний раз говорил Дональд Трамп. Пакуль жа расійская прапаганда сцвярджае пра поспехі наступу расійскіх войскаў ва ўкраіне. Таму, маўляў, падчас перамоваў ніякіх рэальных саступак Украіне і Захаду рабіць не мае сэнсу. Они 1,5 года бьются возле Покровска. 1,5 года. И все эти разговоры о том, что сейчас они захватят, что они там как-то продвигаются куда-то существенно. Еще раз, включите, пожалуйста, люди, которые нас слышат, включите, пожалуйста, разум. 1,5 года возле относительно небольшого населенного пункта громаднейшая армия бьется, российская, и не может его ни окружить, ни захватить. Перамовы паміж Украінай і Расіяй праходзяць на фоне дэдлайну прэзідэнта США, які ён высунуў расійскаму боку. Сейчас обидится. У сярэдзіне ліпеня Дональд Трамп даў Расіі 50 дзён на заключэнне мірнага пагаднення з Украінай. У адваротным выпадку паабяцаў 100% мыты і для самой Масквы, і для яе гандлёвых партнёраў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Яшчэ адзін беларус, які ваяваў на баку Расіі, трапіў у палон ЗСУ. Гэта 58-гадовы Вадзім Зайкоўскі з Гомля. Сам мужчына сцвярджае, што напіўся ў Ростове і зайшоў у ваенкамат. У той жа дзень яго ўзялі ў войска і адправілі на фронт. Беларусу абяцалі, што ён будзе падвозіць ваду і прадукты ў акопы, але ў выніку ён сядзеў на пасту паветранага назірання. Зайкоўскі кажа, што пашкадаваў пра ўдзел у вайне і не хоча, каб ягоны сын ішоў тым жа шляхам. Пра іншыя міжнародныя навіны Руслан Ігнатовіч. Верховная Рада приняла законопроект, які фактично падпарадкоўвае Нацыянальнае антыкарупцыйнае бюро Украины и спецыялізаваную антыкарупцыйную прокуратуру Офісу генеральнага прокурора. Учора ўвечары законопроект падпісаў і Владимир Зеленскі. Гэтае рашэнне выклікала трывогу ў Еўрапейскім звязе і краінах Вялікай Сямёркі, бо незалежнасць НАБУ і САП ёсць адным з ключавых патрабаванняў для еўраінтэграцыі Украіны. Еўразвяз ужо выказаў занепакоенасць з гэтай нагоды. Барацьба з карупцыяй надзвычай важная, таму мы абмяркуем гэта з урадам Украіны. Я ўпэўненая, што падчас працэсу далучэння да еўразвязу, падчас перамоваў мы знойдзем развязанне і для гэтага вельмі важнага пытання. Чаму гэта настолькі важна? Таму што барацьба з карупцыяй гэта гарантыя, што існуюць сапраўды незалежныя інстытуты, якія змагаюцца з ёй, і гэта дае юрыдычную пэўнасць магчымым інвестарам.
Новы закон дае генеральнаму пракурору поўны кантроль над справамі НАБУ, улучна з правам закрываць расследаванні, змяняць падследнасць і падпісваць падазрэнні топ-чыноўнікам. Кіраўнік САП страчвае фактычны ўплыў і робіцца намінальную фігураю. Напярэдадні СБУ і Генеральная пракуратура правялі маштабны рэйд у НАБУ, зладзіўшы каля 80 ператрусаў. Учора амаль ува ўсіх буйных гарадах Украіны на акцыі пратэсту выйшлі тысячы людзей. Праз збой авіятэхнікі падчас палётнага задання пацярпеў катастрофу украінскі знішчальнік «Міраж-2000». Пра гэта заявілі ў паветраных сілах ЗСУ, каментуючы катастрофу, што адбылася 22 ліпеня. Там адзначылі, што пілот дзеяў прафесійна і паспяхова катапультаваўся. Ягоны стан стабільны, на зямлі пацярпелых няма. Прычыны аварыі высвятляе адмысловая камісія. «Міраж-2000» – французскі знішчальнік 4-го пакалення. Гэтыя самалёты былі перададзеныя Украіне летась улетку. Расія распачала вялікія вайскова-марскія вучэнні «Ліпеньскі шторм» у акваторыях Ціхага і Паўночнага ледавітага акіянаў, а таксама Балтыйскага і Каспійскага мораў. У іх бяруць удзел больш за 150 караблёў, 120 лятальных апаратаў, 10 ракетных комплексаў і звыш 15 тысячаў вайскоўцаў. Вучэнні працягнуцца да 27 ліпеня. У верасні Расія плануе яшчэ і сумесныя з Беларусю вучэнні «Захад-2025». Легенда цяжкага року, музыка Озі Осборн памёр на 76-м годзе жыцця. Апошнія гады Осборн цярпеў на хваробу Паркінсана. Аднак гэта не перашкодзіла музыку даць вялікі развітальны канцэрт у родным Бэрмінгеме разам з гуртом Black Sabbath за 2 тыдні да смерці. Озі Осборна лічаць не проста рок-выканаўцам. Гэта эпоха, кажуць ягоныя фанаты. Асоба Озі Осборна стаіць у музыцы абсалютна асобна. Гэта як асоба, напрыклад, Баха ў класічнай музыцы, бо былі музыкі да яго і пасля яго. Аднак усё адно ён застаецца вышэй над усімі іншымі. Менавіта Осборн зрабіў вялікі ўплыў на з'яўленне такіх музычных стыляў, як гард-рок і хэві-метал. За сваю кар'еру Осборн прадаў больш за 100 мільёнаў альбомаў. Паводле сваякоў музыкі, рокер памёр у сямейным коле, поўным любові. Руслан Ігнатовіч, Белсат. І вяртаемся ў Беларусь. Працэсы з запрашэннем 150 тысяч працоўных мігрантаў з Пакістану падобна паскорыліся. Бюро па эміграцыі і замежнай занятасці гэтай краіны апублікавала дакумент, дзе прапісана, як будзе арганізавана перабыванне пакістанцаў у Беларусі. Сярод іншага, ад кожнага працаўніка запатрабуюць падаць заяву, што яны абавязуюцца ўстрымацца ад далейшай нелегальнай міграцыі ў краіны Еўрапейскага звязу. Падрабязней у наступным матэрыяле. Падобна, што 150 тысячам работнікаў з Пакістану, пра якіх дамаўляўся Лукашенка, у Беларусі быць. Бюро ў справе эміграцыі і замежнай занятасці Пакістану апублікавала так званую стандартную аперацыйную працэдуру, каб забяспечыць легальную, бяспечную і празрыстую працоўную міграцыю. Асобны раздзел там прысвяцілі захадам супраць незаконнай міграцыі ў краіны ЕЗ. Эмігранты мусяць падаць афіцыйную заяву афідэвіт, у якой абавязваюцца выканаць умовы кантракту і ўстрымацца ад незаконнай міграцыі. Сямейнік, указаны ў сертыфікаце сямейнай рэгістрацыі ФРЦ, мусіць падпісаць гарантыйнае забавязанне, якое пацвярджае выкананне гэтых умоваў. На дадатак, паводле дакументу, амбасада Пакістану ў Беларусі абавязваецца штоквартал справаздачыцца пра статус работнікаў і выпадкі ўцёкаў. А перад адпраўкай у Беларусь працаўнікоў збіраюцца адукоўваць пра наступствы нелегальнай міграцыі. Пра што сведчаць такія захады? Беларуская дзяржава можа не здолець выканаць, скажем так, спраўдзіць тыя чаканні, якія ёсць у пакістанскіх мігрантаў і у пакістанскіх уладаў. І, канечне, гэта можа парадзіць тое, пра што ўсе кажуць. Дадатковы ціск на заходнія межы, усе там будуць даваць падпіску, што яны нікуды не пойдуць больш. Гэта ўсё дзеля супакаення ў першай чаргу заходняй аўдыторыі, што не, спакойна, мы тут толькі кампенсуем свае бракі ў унутранай палітыцы і адпаведна працоўнай сіле.
Напярэдадні прадстаўнікі беларускага МУС наведалі Ісламабад і абмеркавалі са сваімі пакістанскімі калегамі прававыя механізмы, звязаныя са знаходжаннем пакістанскіх работнікаў у Беларусі, а таксама пагадненне аб рэадмісіі, то бок працэдуры вяртання ў краіну паходжання асобаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі іншай дзяржавы, незаконна. Любое падпісанне такіх папераў, яно, власна кажучы, будзе упірацца ў тую рэальнасць, якая існуе ў Беларусі. У рэальнасць, дзе ні палітычная, ні сацыяльная, ні эканамічная сітуацыя, мадэль не можа даць рады шматлікім праблемам, якія ўзнікнуць з з'яўленнем вялікай колькасці працоўных мігрантаў. Рэжым проста самаўхіліцца ці будзе прыбегаць да адзінага магчымага інструменту, гэта рэпрэсія. Нагадаем, сёлета 11 красавіка Лукашенко правёў перамовы з прэм'ер-міністрам Пакістану Шахбазам Шарыфам. Падчас сустрэчы Лукашенко заявіў, што Беларусь гатовая прыняць на працу 100-150 тысяч пакістанскіх спецыялістаў. Прычым з тых галінаў, з якіх папросіць беларускі бок. Для параўнання, паводле інфармацыі адмінпрацы, летась у Беларусі працавалі толькі каля 60 тысяч замежнікаў. Прычым 40% з іх былі з Расіі. Марыя Сысой, Белсат. Непагадзь працягвае сваё ўладарства гэтым летам. Раніцу і серады моцная залева абрынулася на Менск. Навальнічны фронт выклікаў масавыя падтапленні ў розных раёнах сталіцы. У выніку на 16 адзінках праезнай часткі вада паралізавала рух. Былі спыненыя маршруты грамадскага транспарту. Работнікі МНС усю раніцу адпампоўвалі ваду з тэрыторыяў прыватных дамоў, а таксама дапамагалі зліквідаваць наступствы стыхіі не толькі ў сталіцы, але і ў рэгіёнах. Далей відэа пра непагадзь прапаную паглядзець без каментара. І гэта ўсё ў сённяшнім выданні аб'ектыву. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале. QR-код для пераходу на вашых экранах. Інфармацыйны вечар працягнуць праграмы «Белсат онлайн» і студыя «Белсат», якую мы правядзем разам з Анастасіяй Русецкай. Вітаю, шановне спадарства. Сёння ў студыі эксклюзіўнае інтэрв'ю з еўракамісаркай у справах пашырэння еўразвязу Мартай Кос. Сярод пытанняў, што можа прапанаваць еўрапейскі звяз беларусам, якія, нягледзячы на вайну і рэпрэсіі, мараць пра дэмакратычную Беларусь як частку адзінай Еўропы. Але перад гэтым запрашаю разам зазірнуць на старонку нашага тэлеканалу belsat.eu. Скандал з адпраўкай Андрэем Стрыжаком дыкпікаў актывісткам працягвае хваляваць беларускую медыапрастору. І вось важны аспект – дасыланне інтымных здымкаў людзям без іхнай згоды. Не толькі неэтычнае дзеянне, але і правапарушэнне. Як караюць за гэта ў Беларусі і іншых краінах, прааналізаваў наш калега з інтэрнэт-старонкі Белсату Алесь Наваборскі. Гэтак ва ўкраіне з 2024 года уведзеныя штрафы за абразлівыя паведамленні інтымнага характару. У Беларусі дыкпікі лічацца парнаграфіяй. І ёсць цэлы шэраг артыкулаў крымінальнага і адміністратыўнага кодэксаў, якія можна прымяніць у адносінах да тых, хто дасылае непрыстойнае фота. Юрыстка, сузаснавальніца ініцыятывы «Партызанка» Ганна Маціеўская пракаментавала правапрымяняльную практыку ў Польшчы. У юрыдычным полі гэта не кваліфікуецца на сённяшні момант як злачынства. Паводле адвакаткі Марыі Колесавай-Гудзілінай, у Літве за дасылку такіх фотаздымкаў без згоды можа пагражаць штраф. Падрабязней чытайце на belsat.eu. Чаму Джон Коул, памочнік адмысловага прадстаўніка прэзідэнта США Кіта Келага, расказаў журналістам пра распіванне гарэлкі з Лукашэнкам. Наша інтэрнэт-рэдакцыя папрасіла палітычнага аглядальніка і гісторыка Александра Фрідмана растлумачыць феномен гарэлкавай дыпламатыі і падзяліцца чаканнямі наконт перспектывы далейшых перамоваў з амерыканцамі.
Гэтак спадар Фрыдман адзначае, практыка весці перамовы з гарэлкай была знаёмая амерыканцам яшчэ з часоў Савецкага Саюзу. А вось апублічванне гэтага факту зараз можа значыць, што кантакты пакуль прыпыненыя. Напэўна, гэта ўсё было скаардынавана з боку амерыканскіх уладаў. Калі акалічнасці і спецыфіка гэткіх перамоваў уваходзяць у публічную прастору, прычым адкрываюцца тыя дэталі, якія могуць паўплываць на перамовы ў будучыні, то гэта азначае, што на дадзены момант місія Коула скончылася. Яна яшчэ можа распачацца, і ён яшчэ можа атрымаць новае заданне. Але цяпер місія скончаная. Калі б яна працягвалася, мы б, хутчэй за ўсё, пра гэтыя розныя дэталі не даведаліся. Мы ж не ведаем, як Лукашенка будзе рэагаваць, ці пажадае ён далей працаваць з Коулам. Пытанне адкрытае. Поўную версію матэрыяла Арсена Рудэнкі знойдзеце на нашай інтэрнэт-старонцы. У Беларусі змяняюцца правілы ўвозу аўтамабіляў. Урад прыняў пастанову, якая абавязвае дылераў праходзіць поўную сертыфікацыю імпартаваных аўтаў паводле тэхнічнага рэгламенту Мытнага саюзу і АЭС. Раней частку машынаў завозілі спрошчана, цяпер жа неабходна будзе праводзіць дарагія выпрабаванні, у тым ліку краш-тэсты. Гэта непазбежна адаб'ецца на цэнах. У тэме разбіраўся мой калега Роман Шавель. Хоць афіцыйна гаворыцца, што змены закліканыя павысіць бяспеку і абараніць рынак ад няякаснай прадукцыі, эксперты не выключаюць падаражэння аўтамабіляў ужо бліжэйшымі месяцамі. Пакуль новыя правілы не закранаюць электрааўтаў. Для іх пераходны перыяд працягнецца да пачатку 2026 года. Першы намеснік міністра прамысловасці Андрэй Канюшка ўпэўнены, што буйныя аўтабрэнды не пойдуць з рынку. Тыя, хто гатовыя прасоўваць аўтамабіль і забяспечваць яго далейшыя гарантыйныя, постгарантыйныя сервісы абслугоўвання вымушаны будуць перабудавацца. Так, можа быць, дылеры, якія проста прывозілі, прадавалі, могуць і пайсці з рынку, але буйныя гульцы перабудуюцца, у тым ліку таму, што прадугледжаны пераходны перыяд. Аднак ужо цяпер аўтарынку давядзецца перабудоўвацца. І, як кажуць спецыялісты, выжывуць толькі моцныя гульцы, гатовыя працаваць паводле новых правілаў і забяспечваць якасны сервіс. Падрабязнасці шукайце ў вялікім матэрыяле на нашай старонцы ў інтэрнэце. У Беларусі працягваецца прыёмная кампанія, але на фоне гэтага сур'ёзныя пытанні да будучыні вышэйшай адукацыі. Пасля таго, як краіну выключылі з балонскага працэсу, магчымасці студэнтаў на навучанне за мяжою значна звузіліся. Выглядае, што будзе паступова страчвацца сувязь з адукацыяй заходняй Еўропы. На старонцы belsat.eu аўтарка калонкі Любоў Лунёва апавяла пра сваё бачанне сітуацыі. Замест еўрапейскага кірунку актыўнае збліжэнне з Расіяй. Існуе рэальная рызыка, што беларускія універсітэты стануць філіаламі расійскіх. А гэта азначае не толькі змену стандартаў, але і залежнасць ад чужой адукацыйнай палітыкі. Паводле журналісткі, сістэма зноў робіцца 5гадовай, як у час СССР, без ступеняў бакалаўра і магістра. Аналітыкі занепакоеныя. Без міжнародных абменаў, супрацы з заходнімі ВНУ і доступу да глобальнай навукі, якасць адукацыі ў Беларусі можа рэзка пагоршыцца. Пакуль студэнты рыхтуюцца да залікаў і экзаменаў, эксперты задаюцца пытаннем, што будзе далей? Адкрытыя магчымасці ці адукацыйная ізаляцыя? Падрабязнасці шукайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. Што дасць трэці раунд расійска-украінскіх перамоваў? І ці дойдзе да сустрэчы лідараў Украіны і Расіі? Абмяркуем гэта з палітычным аналітыкам Вадзімам Мажэйкам. Праз імгненне студыя Белсат. Запрашаю. Мы застанемся на вашым баку і ніколі вас не пакінем. Гэтак камісарка Еўрапейскага звязу ў справах пашырэння Марта Кос адказала на пытанне, што еўразвяз можа цяпер прапанаваць беларусам, якія жывуць у спадзеве на еўрапейскую Беларусь. Гэта першы візіт еўрапейскага камісара на Белсат. Марта Кос дала інтэрв'ю журналістам 3 рэдакцый Белсату, Вот так і Слава ТВ.
welcome to this special program. I'm Julia Yershova from the Ukrainian language channel Slava TV. Вітаємо на нашій адмисловій програмі. З вами Юлія Яршова з українськомовного каналу Слава ТВ. Сьогодні со мною у студії Маша Макарова з «Вот так», что выходит на российской мове, и Сергей Пеляса с белорусскомовной команды Белсату. Мы презентуем 3 редакции ТВП World Services, частки польского громадского вещальника ТВП. И сегодня у нас специальный гость Марта Кос, комиссарка Европейского зв'язу у питаннях поширення ЄЗ. Нам вельмі прыемна бачыць вас тут. Вялікі дзякуй, што прынялі нашае запрашэнне. Дазвольце мне пачаць нашу размову з такога пытання. Украінскі парламент, Верховная Рада прыняў закон, які скарачае паўнамоцтвы 2 ключавых антыкарупцыйных органаў. Што вы думаеце пра гэта? Я вельмі гэтым занепакоеная, бо барацьба з карупцыяй пры дапамозе незалежных агенцтваў вельмі важная. Гэта аснова ўсяго працэсу пашырэння. Насамрэч, гэта аснова і для дзяржаваў-чальцоў. Такім чынам, цяпер мы ў працэсе ацэньвання. Першыя ацэнкі не ёсць станоўчымі, згледзячы таго, як у будучыні маюць працаваць ведамствы, якія павінны займацца праблемай карупцыі ва ўкраіне. Мы сочым за гэтым, і, вядома, гэта адна з тэмаў, якую нам таксама давядзецца абмеркаваць. Учора я размаўляла з новай прэм'ер-міністркою Юліяй Свіриденкай і новым галоўным перамоўнікам і намеснікам прэм'ер-міністра Качкам. І я сказала ім, што нам гэта не падабаецца. Чаму гэта так важна? Для мяне гэта заўсёды важна. Бо краіны могуць мець розныя арганізацыі ў галіне барацьбы з карупцыяй, але яны мусяць быць незалежныя. Занадта вялікі ўплыў палітыкі ці палітыкаў ніколі не на карысць. Гэта адзіны момант. Другі момант, мы цяпер гаворым пра інвестыцыі ва ўкраіну, пра рэканструкцыю. Мы павінны пераканаць міжнародныя фінансавыя інстытуты і прыватных інвестараў, што Украіна бяспечная для інвеставання. Калі яны ўбачаць, што іхныя грошы не ў бяспецы, яны, я баюся, не прыйдуць. І трэці момант, гэта, як я ўжо казала, адна з асноўных умоваў уступлення ў еўразвяз. І мы будзем гэтага прытрымлівацца. Маё пытанне датычыць Беларусі. Пры рэжыме Александра Лукашэнкі беларусы жывуць у ізаляванай краіне з часткова закрытымі межамі. Але, нягледзячы на вайну і рэпрэсіі, шмат хто ўсё яшчэ марыць пра дэмакратычную Беларусь як частку адзінай Еўропы. Што можа прапанаваць ім еўрапейскі звяз цяпер? I'm full of admiration for all those people who are really fighting for the European future. Я вельмі захапляюся ўсімі тымі людзьмі, якія напраўду змагаюцца за еўрапейскую будучыню. Я ўпершыню сустрэлася са Святланай Ціханаўскай у снежні падчас дзён беларускай культуры ў Брюсселі. І акурат учора я размаўляла онлайн з ёй і яе мужам Сергеем. І ведаеце, я так расчулілася, бо уявіце сабе, чалавека трымаюць у турме 5 гадоў. Ён выходзіць і ўсё роўна кажа, што трэба змагацца яшчэ больш. Такім чынам мы можам прапанаваць тое, пра што я казала раней. Гэта надзея, што мы застанемся на вашым баку. Вядома, грошы важныя, таму мы таксама павялічваем фінансаванне. А яшчэ гэтае пытанне, дзе вы хочаце жыць? Да каго вы хацелі б належаць? І ведаеце, калі я пыталася ў прадстаўнікоў народу з Беларусі ў снежні мінулага года, як вы можаце ўсё гэта трываць? І яны сказалі мне, мы сапраўды верым, што аднойчы станем чальцамі еўразвязу. Таму тое, што мы можам зрабіць сёння, гэта зноў працаваць над каштоўнасцямі. Мы яшчэ раз гаворым пра абарону жыцця, абарону дэмакратыі, абарону свабодных медыяў. Я не ведаю, як людзі вытрымліваюць гэты ціск, асабліва тыя, хто там застаецца. Але еўразвяз ніколі вас не пакіне. Ці можа еўрапейскі звяз разгледзець магчымасць пераразмеркавання замарожаных сродкаў з праграмы «Усходняе партнёрства», першапачаткова прызначаных для Беларусі, на падтрыманне медыяў, што абслугоўваюць беларускую аўдыторыю, такіх як тэлеканал «Белсат», які працуе ў межах ТВП World Services. Цяпер мы думаем, як фінансаваць ці спансаваць дзейнасць медыяў для тых народаў, якія не жывуць у дэмакратычных дзяржавах, ці якія былі вымушаныя, як у выпадку з Беларуссю, з'ехаць, бо іначай апынуліся б у турме. Таму фінансаванне павялічыцца, і цяпер з новым еўрапейскім бюджэтам на перыяд з 2028 года мы разглядаем, як павялічыць гэтыя сродкі. І ўжо цяпер мы вельмі падтрымліваем тое, што адбываецца. Мы падтрымліваем праваабаронцаў, медыі ды іншыя арганізацыі
арганізацыяй грамадзянскай супольнасці. Я не магу уявіць, як гэта працаваць у такіх абставінах. І гэтак жа, як і ў выпадку з Расіяй, у Беларусі мы таксама павінны падтрымліваць тых, хто кажа праўду. Людзям патрэбная інфармацыя, каб мець магчымасць прымаць абгрунтаваныя пастановы. Я ўжо 7 месяцаў як камісарка, і амаль кожны месяц мы павялічваем фінансаванне. Тое ж самае адбылося з Грузіяй. Калі яе ўрад летась пастанавіў выйсці з працэсу далучэння, мы спынілі яго фінансаванне. Такім чынам, для ўраду цяпер 0, і ўсё больш і больш для арганізацыяў грамадзянскай супольнасці і медыяў. I understand that fighting Russian propaganda it's not your main responsibility. Я разумею, што барацьба з расійскай прапагандаю не ёсць вашай галоўнай задачай у Еўрапейскім звязе. Але я думаю, што расійская прапаганда, расійская дэзінфармацыя і расійскія гібридныя атакі – вялікая пагроза для Еўропы ў цэлым. І такія службы, як TVP World Services, як мы з маімі калегамі, мы таксама абараняем Еўропу. Ці мае Еўрапейскі звяз канкрэтны план для нас, для такіх праектаў, што змагаюцца з расійскай дэзінфармацыяй? I agree with you completely, and this is becoming more and more also my work. Why? Я цалкам з вами згодна, і гэта ўсё больш і больш робіцца і маёй працай. Чаму? Упершыню ў гісторыі мы сутыкнуліся з сітуацыяй, калі ў нас ёсць не толькі краіна-кандыдат і дзяржавы-сябры, але і вонкавыя разбуральныя сілы, такія як Расія, якія хацелі б пабачыць нашу няўдачу. І яны гатовыя зрабіць усё магчымае, каб, скажем, Малдова не засталася на еўрапейскім шляху. Гэта цяпер актуальнае пытанне. Таму тое, што мы робім цяпер, гэта, па-першае, падтрыманне медыяў. Вы маглі б больш падрабязна распавесці пра гэта? Напрыклад, мы падтрымліваем арганізацыі грамадзянскай супольнасці і медыяў для Беларусі. З 2020 года мы вылучылі 170 мільёнаў. Частку таксама на СМІ. Для Расіі штогод выдзяляецца ад 5 до 7 мільёнаў на падтрыманне медыяў. І мы павялічым гэтую суму. Вяртаючыся да вашага пытання, гэта вельмі важна ў наш час. Чаму? Бо Расія стварыла фабрыкі хлусні. Ведаеце, хлусня вельмі танная. Вы проста кажаце хлусню, і яна распаўсюджваецца, напрыклад, праз сацыяльныя сеткі. Такім чынам, нам патрэбныя вы, нам патрэбныя надзейныя крыніцы, якія скажуць нам праўду. Я ўзгадвала Малдову. Упершыню ў гісторыі Еўразвязу мы разгортваем там гібридную групу хуткага рэагавання. У нас у Кішыневе ёсць людзі, якія дапамагаюць ураду Малдовы змагацца з расійскімі наратывамі, і мы ўвесь час іх вывучаем. Напрыклад, калі я была там на місіі, мы спачатку усебакова вывучылі расійскія наратывы, а потым я адной сваёй прысутнасцю, сваёй місіі змагалася з імі. Вы страціце сваю ідэнтычнасць. Гэтая тэма праходзіць чырвонай ніткаю ва ўсіх краінах, дзе Расія прасоўвае свае наратывы. Маўляў, калі Малдова зробіцца сябрам ЕЗ, вы як народ страціце сваю ідэнтычнасць. Тады я прыводжу ім прыклад маёй краіны, якая меншая паводле памеру і мае менш насельніцтва, чым Малдова. Але мая мова, на якой у свеце размаўляюць, як кажуць, 2,5 чалавекі, адна з афіцыйных моваў у Еўразвязе. Наша ідэнтычнасць значна больш абароненая. Такім чынам яны распаўсюджваюць хлусню, і мы павінны змагацца з гэтым. Але ці мае Еўрапейскі звяз цяпер стратэгію ў дачыненні Расіі пасля Пуціна? Ці з Пуціним, але пасля вайны? Я б сказала, стратэгія, калі казаць толькі пра пашырэнне, то працэс пашырэння – гэта найлепшая стратэгія барацьбы з Пуціним. Чаму? Таму што пашырэнне – частка мірнага праекту. Ведаеце, калі мая краіна Славенія і Польшча сталі чальцамі Еўразвязу ў 2004 годзе, мы разглядалі гэты працэс або сяброўства ў асноўным праз эканамічныя акуляры. Але насамрэч Еўрапейскі звяз быў створаны як мірны праект. І цяпер мы вяртаемся да гэтага, значыць, працэсам пашырэння мы аб'ядноўваем Еўропу. І ведаеце, як толькі Еўропа аб'яднаецца не толькі з Украінай, Беларуссю, Малдовай, краінамі заходніх Балканаў, мы будзем яшчэ мацнейшыя, чым сёння. Нас 450 мільёнаў. Мы агульны рынак. Мы грунтуемся на каштоўнасцях і вяршэнстве закону. І мы бачылі, што гэта значыць для людзей. У Расіі няма вяршэнства закону, эканамічнае развіццё так, але толькі для некаторых людзей, для алігархаў, якія сапраўды маюць добрае жыццё, выдатнае жыццё. І могуць выпраўляць сваіх дзяцей на адукацыю за мяжу, але дзеці іншых жыхароў выпраўляюцца паміраць. Але якія сігналы вы гатовыя даслаць расійскаму грамадству, не толькі Крамлю, але і простым людзям?
Yeah, I think this is very much important. First, Так, я думаю, гэта вельмі важна. Па-першае, ёсць перспектыва. І я захапляюся ўсімі расейцамі, якія цяпер, калі ўжо вельмі цяжка, працуюць супраць рэжыму. Многія з іх у турме, і мы дапамагаем абаронцам. Мы дапамагаем арганізацыям грамадзянскай супольнасці, якія цяпер пераважна па-за межамі Расіі, бо там занадта небяспечна. А з іншага боку, ведаеце, што мы таксама можам сказаць тым, хто хоча жыць у Расіі сёння і хто хоча стаць чальцом ЕЗ. Ведаеце, што стварыў Пуцін? Пуцін насамрэч, і гэта нешта пазітыўнае, зрабіў так, што прывабнасць еўразвязу стала вышэйшай, чым калі-небудзь раней. Дзякуючы вайне Пуціна ва ўкраіне, у нас ёсць 2 новыя дзяржавы чальцы НАТО. У нас ёсць 3 новыя краіны-кандыдаты. І у нас ёсць 2 краіны, якія разглядаюць магчымасць падаць заяўку на сяброўства ў ЕЗ. Дык хто цяпер прыцягвае людзей? І гэты пасыл мы павінны яшчэ выразней данесці да людзей у Расіі, якія супраць Пуціна. Дзякуй, камісар Кос, за вашы адказы і за ваш час. Было вельмі прыемна бачыць вас тут сёння. І я хочу нагадаць, што Марта Кос, еўрапейская камісарка ў пытаннях пашырэння, была сёння нашай госцяй у гэтым супольным інтэрв'ю 3 каналаў. Слава ТВ, Белсат і вот так. Вялікі дзякуй, што далучыліся да нас. Добрага дня. Да сустрэчы. Чарговы 3-й раунд украінска-расійскіх перамоваў аб спыненні вайны і мірным урэгуляванні. Літаральна ў гэтыя хвіліны адбываецца ў палацы Чырган у Стамбуле сустрэча. Склад дэлегацыяў на гэтых перамовах застаўся амаль нязменным. І з гэтай нагоды, спадарства, мы пытаемся ў вас у каментарах пад нашай трансляцыяй, ці верыце вы, што магчымы прагрэс пасля перамоў Расіі і Украіны ў Стамбуле. І прапаноўваем 3 варыянты. Так, бо бакі саспелі для перамоваў, толькі ў гуманітарных пытаннях, і не, Пуцін не жадае спыняць вайну. Пакуль ідзе галасаванне, але я магу сказаць, што безумоўным лідарам, на жаль, з'яўляецца меркаванне, што Пуцін не гатовы спыняць баявыя дзеянні цяпер. І акурат цяпер паглядзім кароткі матэрыял з нагоды гэтай сустрэчы і працягнем нашу студыю сённяшнюю. Украінскую дэлегацыю на гэтых перамовах узначальвае былы міністр абароны, цяперашні сакратар Рады нацыянальнай бяспекі і абароны Рустэм Умераў. У складзе украінскай дэлегацыі прадстаўнікі Міністэрства замежных справаў, выведкі і офісу прэзідэнта Украіны. Паводле самога Зяленскага, абмяркоўваць яны будуць у першую чаргу вызваленне палонных, цывільных асобаў, а таксама дзяцей, якія былі прымусова вывезеныя з Украіны ў Расію. Расійскую дэлегацыю нязменна ўзначальвае памочнік Пуціна Владзімір Мядзінскі. Паводле прэс-сакратара Пуціна Дмітрыя Пяскова, бакі будуць абмяркоўваць узаемныя абмены і праекты мемарандумаў аб міры, якімі яны абмяняліся на папярэдніх перамовах. Маўляў, добра, калі ўдасца дамовіцца хаця б пра абмен целамі памерлых, а разлічваць на нейкія прарывы гэта з разраду цудаў. Ранейшыя перамовы паміж Расіяй і Украінай прайшлі таксама ў Стамбуле 16 траўня і 2 чэрвеня. Іх вынікам быў абмен палоннымі і целамі загінулых. Гэтыя перамовы адбываюцца на фоне патрабавання Дональда Трампа да Расіі заключыць мірнае пагадненне з Украінай цягам 50 дзён. Калі Расія не зробіць гэтага да пачатку верасня, то Трамп абяцаў увесці агромністыя мыты для Масквы і расійскіх гандлёвых партнёраў. І ўжо цяпер з намі на сувязі Вадзім Мажэйка, палітычны аналітык. Спадар Вадзім, добры вечар. Вітаем вас і дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Прывітай. Спадар Вадзім, нешта падысла на картинку у вас. Так, мы вас чуем. Як мы згадвалі раней, мы запусцілі традыцыйнае апытанне пад трансляцыяй нашага эфіру, і гледачы, якія акурат зараз з намі, больш за ўсё выбіраюць варыянт на пытанне, ці верыце вы ў магчымы прагрэс пасля перамоваў Расіі і Украіны ў Стамбуле. Не, Пуцін не жадае спыняць вайну. 62% тых, хто глядзіць нас цяпер, так адказвае. Чаго вы спадзяецеся? Я згодны з меркаваннем гледачоў Белсата. Разумныя гледачы ўсё правільна глядзяць, бо сапраўды выглядае зараз, што Расія відавочна не гатовая вайну спыняць. Расія адчувае, што яе пакуль ёсць рэсурсы і матэрыяльныя, і людскія, каб такі наступ працягваць. Расія мае хай не стратэгічныя абсалютна, але ўсё ж такі мінімальныя поспехі, хутчэй, чым паразы, таму зацікаўлены працягваць. І, у прынцыпе, падобная пазіцыя Украіны. Украіна таксама не адчувае сабе проста на мяжы калапса, калі б трэба было там здавацца.
напрыклад, Украіна таксама не адчувае, што цалкам згубленая любая там заходняя падтрымка, не, ёсць цяжкасці, але ёсць і гатоўнасць працягваць. І таму Украіна таксама лічыць працяг вайсковых дзеянняў, абароны сваёй тэрыторыі магчымым і патрэбным. Таму выглядае так, што бакі садзяцца за стол перамоваў, хутчэй, каб прадэманстраваць, в прынцыпе, уласна Дональду Трампу сваю дамоваздольнасць. Ніхто не хоча быць тым, хто скажа, што ён увогуле не здольны на перамовы. Але у такой сітуацыі, як слушна зазначыў прэс-сакратар Пуціна Пескоў, пазіцыі падыходзяць да перамоваў з абсалютна супрацьлеглымі, несумяшальнымі пазіцыямі, і пакуль гэтыя пазіцыі не зменяцца, цяжка чакаць нейкіх прарываў, і цяжка чакаць, што нешта ўвогуле глобальна зменіцца. Так, могуць дамовіцца пра нейкія гуманітарныя пытанні, то есть там абмен палоннымі ці абмен целамі загінулых, але, ў прынцыпе, пра такое дамаўляліся і без высокіх сустрэч у Стамбуле. То бок, на вашу думку, ўсё ж такі чакаць вынікам трэба абмен палоннымі, целамі загінулых, як гэта было ў папярэдніх? І выключна, так? Так, то бок, в прынцыпе, бакі зацікаўленыя, як я кажу, прадэманстраваць дамоваздольнасць, таму ввогуле хоць пра нешта было б, конечно, дамовіцца варта. Але ні пра што сур'ёзна і значна, і стратэгічна дамаўляцца няма, в прынцыпе, магчымасці у цяперашніх умовах. Адпаведна, калі яе няма, то застаецца сімвалічна дамовіцца пра што-небудзь, а што ж можа быць больш сімвалічным, чым апыняцца целамі загінулых, пры тым, што з такога цынічнага пункту гледжання па шчырасці вайскова не зменіцца нічога ад таго, што украінскі і расійскі палон памерла, фактычна пераедуць з однаго морга ў іншы. Але гэта так выглядае проста як разумны гуманітарны жэст, вядома, так для ўсіх важных для ўсіх сем'яў, і таму яго можна зрабіць, нічога ў вайсковым сэнсе не мяняючы. Таксама абмен палоннымі, гэта зразумелая практыка. Ясна, што бакі ў ей абодва зацікаўленыя, больш калі ідзе там абмен па формуле 1 к 1. В прынцыпе, чаму б гэта не зрабіць? Гэта робяць усе фактычна ваюючыя стороны падчас самых розных баявых дзеянняў. І Украіна і Расія таксама дэманстравалі, што яны гатовыя дамаўляцца па гэтым пытанні. Як кажу, як це было і раней. Чагосьці сутнаснага, вялікага я б, на жаль, зараз не чакаў, не бачна ніякай глебы для прорываў. Спадар Вадзім, калі казаць агулам пра перамоўны працэс, Трамп казаў Зеленскаму: «У цябе няма картаў». Як зараз выглядаюць пазіцыі Украіны ў гэтым перамоўным працэсе? Што з'яўляецца тымі казырямі, якія украінцы могуць пакласці на умоўны стол перамоваў? Хай не сёння, хай агулам у гэтым перамоўным працэсе. Галоўныя казыры Украіны, іхная здольнасць працягваць, калі не нейкі там наступ на Расію, то прынамсі абарону. І казыру тым, што калі пэўна з такой жа хуткасцю, як зараз нават Расія будзе прасоўвацца, ёсць патрэбіцца фактычна некалькі дзесяцігоддзяў, каб дабіцца нейкіх значных поспехаў ва ўкраіне, ці там нават захапіць левы бераг Дніпра. Нават на гэта патрэбны будуць дзесяцігоддзі. Што відавочна, проста, мякка кажучы, не адпавядае там расійскім жаданням за 3 дні ўзяць Кіеў ці нешта такое. І так, гэта козыр Украіны, што яна здольная ваяваць, што яна мае і людзей, якія на гэта гатовыя, мае заходнюю падтрымку нават ва ўмовах Дональда Трампа. І, адпаведна, няма нешта такога, чым зараз Расія можа прымусіць Украіну капітуляваць. Калі дэлегацыя украінская прыбыла ў Турцыю, то спачатку ў Анкару кіраўнік офіса прэзідэнта Украіны Андрэй Ермак на сустрэчы з прэзідэнтам Турцыі Рэджэпам Эрдаганам казаў пра тое, што неабходная сустрэча на ўзроўні лідараў краінаў. І акурат украінская дэлегацыя настроеная на тое, каб сустрэча на ўзроўні лідараў адбылася. Пра гэта паведамляюць таксама украінскія медыа. Наколькі гэта рэальна, на вашу думку? Ці мы чуем Вадзіма Мажэйку? Зараз я ёсць. На ўзроўні Крамля на такую сустрэчу. Так, чуеце мяне? Так, чуем, калі ласка. Так, на жаль, не бачу зараз гатоўнасці на такую сустрэчу з боку Крамля, бо відавочна, што для Украіны гэта была б таксама пэўная перамога, прынамсі дыпламатычная, калі б на такога дабіліся.
А ясна, што калі няма магчымасці для некага сутнаснага прагрэсу, то атрымаецца, што на гэтай сустрэчы нічога таксама не будзе падпісана, толькі на высокім узроўні не сустракайся. І таму гэтым не надта зацікаўленая Расія. Ну і адпаведна Пуцін некалькі разоў уже казаў, што так ён не бачыць сэнсу ў сустрэчах, калі там няма гатоўнасці нешта вялікае падпісаць, ну, ці фактычна Украіна не гатовая капітуляваць. Таму Украіна і выставляе гэтую ідэю, прапанову, умову, таксама разумеючы, што хутчэй за ўсё Расія адмовіць, і адпаведна будзе выглядаць тады Расія акуратным бокам, які зрывае нейкі прагрэс у перамовах, не гатовы ісці далей. В прынцыпе, правільная разумная пазіцыя ў гэтым сэнсе Украіны. Вось. Але, ну, як бачым, гэта ўсё таксама фактычна ідзе з логікі прадэманстраваць камусьці, Дональду Трампу, што вось гэта не мы зрываем працэс, а іншае. Але ну, не нейкі канкрэтны прагрэс, мне выглядае, што зараз проста ёсць нейкі фармат, на якім бакі здольныя дамовіцца. Так, натуральна, у нашай размове ўжо некалькі разоў прагучала імя Дональда Трампа, і гэты раунд перамовы адбываецца акурат у прамежак тых 50 дзён, выдзеленых Дональдам Трампам Пуціну на тое, каб скончыць вайну і прыйсці да мірнага пагаднення. У гэты ж час напярэдадні спікер дзярждэпартамента Тэмі Брюс кажа пра тое, што 50 дзён для заключэння умовы з Украінай гэта не фіксаваны тэрмін, гэта проста акно магчымасцяў. Ну, да, нефіксаваны тэрмін, это, канешне, цікава гучыць. Я ведаю, мы ж былі ў 24 гадзіны і 100 дзён, і всякае такое, і ўсе тэрміны былі нефіксаваныя. І, канешне, які сэнс у 50 днях, калі не фіксаваныя, неясна, калі пачынаюцца, калі сканчаюцца, неясна, хоць такія, калі, ведаеце, шмат разоў крычыш воўк, ці называеш тэрміны, якія не фіксаваныя, не надта ўражваюць потым любыя іншыя тэрміны. Але паглядзім, што адбудзецца, бо маем прыклад Ірана, дзе такі тэрмін быў досыць фіксаваны. І, ў прынцыпе, акурат, калі скончыўся той тэрмін, які абяцаў Дональд Трамп, ну, акурат тады іранскія ядерныя аб'екты, калі не былі цалкам знішчаныя, то, прынамсі, былі моцна пашкоджаныя. І, прынамсі, відавочна тады было, што Амерыка рэальна гатовая была сур'ёзна прымяніць самую сільную зброю, якая там мела сэнс. Таму пакуль гэта заява гучыць так, быццам не будзе адбывацца нечага падобнага і умоўна там не будзе Амерыка бамбіць Крэмль, але зрэшты такого ніхто і не абяцаў. Таму паглядзім, што будзе праз гэтыя 50 дзён. Калі нечым у нас усіх Дональд Трамп і навучыў, дык гэта таму, што ён умее здзіўляць і умее часам рабіць моцныя крокі. І акурат яшчэ удакладнення, гэтыя 50 дзён, яны сканчаюцца прыкладна ў той момант, калі магчымы візіт Дональда Трампа ў Кітай. Ці, натуральна, сёння акурат у Трампа запыталіся, ці гэты візіт магчымы, ці немагчымы. Тым не менш, на вашу думку, ці ўсё ж такі адбудзецца гэты візіт, ці чакаць там, напрыклад, сустрэчы Пуціна і Дональда Трампа, ці ўсё ж такі да такіх непасрэдных размоваў не праз тэлефон не дойдзе? Ну, ўсё-такі амерыкана-кітайскія стасункі гэта ўжо зусім далёка ад маёй сферы экспертызы, таму не бяруся тут нешта прагназаваць. Але, у прынцыпе, сустрэчы Пуціна і Трампа відавочна магчымыя. Я не бачу, што б тут гэтаму проста кардынальна перашкаджала, але ясна, што для гэтага ўсё ж такі патрэбныя нейкія перадумовы, патрэбна, каб была нейкая павестка да сустрэчы, каб і абодва бакі былі зацікаўленыя, каб было там пра што сказаць. Просто сустрэча дзеля сустрэчы, нейкі сімвалічны крок наўрад ці, хаця зноў-такі паўтаруся, што гаспадар Трамп з ім магчыма ўсё. Вось калі нешта і было, здавалося немагчымым, напрыклад, сустрэча Трампа з Кім Чен Ынам, і каб прэзідэнт США упершыню зайшоў у Паўночную Карэю, ну, Трамп і такое рабіў. Так што нічога немагчыма выключаць. Спадар Вадзім, Расія захрасла на фронце ва ўкраіне. Перамоўны працэс таксама, мы бачым, не асабліва дынамічна рухаецца. Хто ці што са знешніх гульцоў, ну, акрамя Дональда Трампа, можа паўплываць на хутчэйшае дыпламатычнае развязанне гэтага канфлікту? Хто можа прымусіць Пуціна, прынамсі, задумацца аб тым, каб спыніць вайну?
Ну, ведаеце, я б хацеў заземліць все ж таки гэта да беларускага ўзроўня. Пэўна, тут у апошнюю хвіліну зазначыць, што нам варта быць зацікаўленымі в першую чаргу не у беларускім тут кантэксце, і таму мне здаецца, вельмі важна было б, каб не проста Пуціна прымушалі там скончыць вайну, а вельмі важна, каб яна была скончаная такім чынам, што для беларускай бяспекі стала б не горш, а лепш. І пад гэтым я разумею, каб Беларусь не засталася неяк замацаваная ў нейкіх фармальных ці нефармальных дамоўленасцях у арбіце Крамля, а наадварот, каб нейтралізацыя, так, нейтральнасць Беларусі і не размяшчэнне расійскіх вайскоўцаў і вайсковых базаў у Беларусі, каб гэта было часткай будучай архітэктуры безопасности у Европе. І відавочна, мы зараз скажем пра вялікія геапалітычныя працэсы. Уплываць на такое могуць так кіраўніцтва США і кіраўніцтва Китая таксама, бо без кітайскай падтрымкі відавочна Расіі было б значна цяжэй, калі ўвогуле магчыма працягваць вайну. Таму і важна, каб гэтыя акторы дбалі не толькі пра завяршэнне вайны, але і пра тое, каб Беларусь засталася не ў арбіце Расіі, а гэта ўжо ў тым ліку місія усіх нас, усіх беларусаў, каб мы на ўсіх узроўнях даносілі важнасць Беларусі як незалежнага актора ў рэгіёне, які будзе не праблемай для суседніх дзяржаваў, а наадварот нейкім бяспечным месцам. І на гэтым аптымістычным спадзяванні мы заканчваем размову. Вадзім Мажэйка, палітычны аналітык. Дзякуем за гэтую размову. Дзякую вам. Дзякую. Гаспадарства перамовы ў Стамбуле праходзяць літаральна ў гэтыя хвіліны, а я нагадаю, што мы запыталіся ў вас, ці верыце вы у прагрэс пасля перамоваў у Стамбуле. І на дадзены момант вынікі такія. Не, Пуцін не жадае спыняць вайну, лічыць 62% ад тых, хто прагаласаваў у нашай апытанцы. Толькі кожны чацвёрты, 25% лічаць, што прагрэс магчымы, але выключна ў гуманітарных пытаннях, і 13% аптымістаў, якія лічаць, што можа адбыцца нейкі прарыў, што абодва бакі саспелі на тое, каб спыніць вайну. Ну а мы, натуральна, працягнем сачыць за гэтай тэмай. Ужо заўтра больш падрабязна вам распавядзем пра вынікі, якія сустрэчы, якая мае адбыцца у Турцыі. На сёння ў студыі Белсат гэта ўсё. Наперадзе спадарства чакае агляд найцікавейшых публікацый у сацыяльных сетах. Белсат онлайн вашай увазе. Як скандал з кіраўніком фонду «Байсол» Андрэем Стрыжаком адаб'ецца надзейнасці самога фонду? Такое апытанне праводзіць наш канал YouTube Белсат Лайв. Галасаванне цалкам ананімнае, таму вы таксама можаце бяспечна выказаць сваю думку на гэты конт. 30% удзельнікаў апытання лічаць, што скандал з Андрэем Стрыжаком ніяк не адаб'ецца надзейнасці фонду «Байсол». 27% мяркуюць, што скандал не адаб'ецца надзейнасці фонду, калі Стрыжак пакіне пасаду кіраўніка. Трэці паводле папулярнасці адказ, цяжка сказаць, назбіраў 24% галасоў. І толькі 20% рэспандэнтаў перакананыя, што рэпутацыя фонду знішчаная разам з рэпутацыяй яго кіраўніка. Тэма сексу і сексуальнасці ўвесь час працінала ўсе галіны жыцця беларусаў. Гэтак сцвярджае аўтарка падкасту «Гісторыя беларускага сексу» Дар'я Гардзейчык. У праграме «Раніца шоу» Дар'я распавяла, што фальклор і нават судовыя дакументы ВКЛ расказваюць пра сексуальнае жыццё нашых продкаў. Фрагмент ейнага расповяду прыводзіць наш інстаграм, а паглядзець праграму цалкам можна на YouTube-канале «Белсат Лайв». Гэтая тэма сексу, сексуальнасці, яна была абсалютна натуральнай, і яна пранізвала ўсе галіны жыцця, і пра гэта абсалютна спакойна размаўлялі і з дзецьмі, і гэта не было ніякай табуяванай тэмы. Насамрэч, наколькі я зразумела, табуяванай тэма сексу становіцца падчас урбанізацыі, калі беларусы і беларускі масава перасяляюцца ў гарады, і ў той час, калі ўсё-такі гэтая адкрытасць схлопваецца і трохі закрываецца. І вось у той час становіцца ўжо неёмка, плюс савецкая ўлада, якая ад пачатку была таксама даволі сексуальна адкрытай і казала пра тое, што заняцца сексам мусіць быць не больш складана, чым выпіць шклянку вады, а пасля нешта пайшло не так, увесь гэты кансерватыўны сталінскі паварот, і маем, што маем. Беларуская Галіна Яковлева вырабляе старажытны беларускі ласунак – пасцілу. Са словаў жанчыны, яе рабілі нашыя продкі ў вёсках, а цяпер попыт на гэты прадукт з'яўляецца ў гарадах, бо пасціла – натуральны прадукт.
Матэрыял пра бізнес Галіны можна паглядзець у нашым шоу «Раніца з Белсатам» на YouTube-канале «Белсат Лайф», а невялікі кавалак відэа на нашай старонцы ў Фейсбуку і цяпер у жывым эфіры. З трускаўкай, як замаўлялі. Зручныя упакоўкі. Цудоўная, якая... Ой, дзякую вам. Как мець перакус на працы. Колькі яна можа захоўвацца, вы казалі? 6 месяцаў. Пастыла, як я кажу, это той же сухафрукт. Яна ліпне адна да адной. Эти скруткі добра трымаюцца. Зафіксаваныя звесткі пра пасцілу здесь адносяцца до 15 стагоддзя. Это город Коломна. На наших землях это таксама было распаўсюджана, але так схавалася, так сказаць, па вёсках. Людзі вяртаюцца да яго, таму што гэта натуральна ёсць натуральнае. Беларуска заўважыла здаравенных рыбін у возеры ў Любанскім раёне. Яна зняла іх на відэа і апублікавала ў сваім канале у тыктоку. Паказваем рыбаў у YouTube-канале «Белсат Шортс» і нашым эфіры. На гэтым у нас все. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, а таксама упадабанні нашай трансляцыі. Для вас працавалі Анастасія Русецкая, Александр Баразенко. Да новых сустрэчаў на Белсаце.